Припынак – прыгарадны вакзал. Наступны припынак – гарадская больница нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак – гарадская больница нумар 1. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 19. Припынак – гарадская больница нумар 1. Наступны припынак – Добрая. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак – Добрая. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припынак – Добрая. наступны припынак – Осипенки. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак – Осипенки. припынак – Осипенки. наступны припынак – Чэрнінская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак – Чэрнінская. Припынак – Чэрнінская. Наступны припынак – аўтабаза сувязі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак – аўтабаза сувязі. Припынак – аўтабаза сувязі. Наступны припынак – Водоканал. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак – Водоканал. паважаныя пасажыры. Будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припынак – Водоканал. наступны припынак – чырвонагвардзейская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак – чырвонагвардзейская. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 19. Припынак – чырвонагвардзейская. Наступны припынак – Новосельская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак – Новосельская. Паважаныя пасажыры. Будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припынак – Новосельская. Наступны припынак – Радужная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак – Радужная. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняецца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припынак – Радужная. наступны припынак – Бярозаўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак – Бярозаўка. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Припынак – Бярозаўка. Наступны припынак – Кіеўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак – Кіеўская.
Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак Кіеўская. Наступны прыпынак Дываны Брэста. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Дываны Брэста. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 19. Прыпынак Дываны Брэста. Наступны прыпынак Панчошны камбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Панчошны комбинат. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак Панчошны камбінат. Наступны прыпынак Аўтобусны парк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Аўтобусны парк. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Аўтобусны парк. Канцавы прыпынак.